Так, дзякуй, што прыйшлі. Тут Міхась, тут і Драк. І вось Саша Філіпенка, калі, мабыць, хтось ведае. А што смешна? Ну вы ведаеце? Не, ну вы ведаеце усе Сашкі? Гэта была я моя. Хто прыйшоў спецыяльна на Сашу Філіпенка? Ну вось гэта не... Ну навошта ты спытаў гэта? Зараз непрыемна тут сидзець. Давай, вось я больш прыемнае пытанне. Хто не ведае Сашу Філіпенка? Ну вось, для усіх, хто не ведае, Саша Філіпенка — гэта пісьменнік, вядомы пісьменнік. Яго творы перакладаюцца на там колькі моваў свету? Амаль на 20. Амаль на 20, там, нават на беларускую пераклалі нядаўна. Якая самая такая дзіўная мова, на якую пераклалі? Тайская. Сапраўды на тайскую? Сапраўды на тайскую, японская ёсць мова. На японская не дзіўная. Одну тайскую. Ну, мне падаецца, што калі ты тайцам скажаш, што тайская дзіўная, яна таксама будзе не вельмі... Ну, добра, ніводная мова не дзіўная. Так, да. Ну, тайская ёсць такая, да. Тайская. Так гэта дзіўная мова? Ну, як звычайна, пачынаем з ксенафобіі наша шоу. Ну, вось, вы даведаецеся. Хто не ведаў, зараз ведаеце. Гэта пісьменнік Саша Філіпенка. То бок, ну, паважаны чалавек, тому што, ну, мы, напрыклад, жартаўнікі, мы не паважаныя людзі. А вось пісьменнік — гэта паважаны чалавек, таму карыстайцеся часам, будзем шмат сёння гутарыць. Тэма у нас якая? Грошы. Пачакай, не так. У нас тэма сёння грошы. Ну, гэта так... Не забірайце сабе, гэта мне спатрэбіцца яшчэ. Я ведаю, што гэта не сапраўдныя грошы, але... Якія ёсць. Гэта ўсё яшчэ даражэй, чым беларускія рублі. Гэта даражэй. Зараз 1 к 3. Сёння які фармат? Мы гутарым, але не толькі паміж сабой, калі ты не супраць, а яшчэ з людзьмі, ну, звычайнымі людзьмі, якія не пісьменнікі. Таксама будзем звычайныя гутаркі пра грошы, калі вы не супраць. Ну, не саромейцеся, што заўгодна хацеце сказаць, кажыце, так? Вось, напрыклад, ну, вось, каб вам было не сорамна, мы нешта самае сарамлівае. Дзякуй. Вось, выпраўляць можаце. Калі штосьці мы не так кажам. Сарамлівае, там, ну, напрыклад, што-нибудь самае сарамлівае, што ў цябе ёсць. Скажы, каб ім было не сорамна штосьці казаць. Пра грошы ці... Ну, увогуле, там. Ну, вось то, што нам пра мастурбацыю расказваў, там. Ну, я распавядаў, што яна скончылась у маім жыцці. Амаль уже, так. Пачалася імпатэнцыя. Пачалася імпатэнцыя амаль уже, напэўна, 10-12 год таму. Таму ў гэтым сэнсе, мне падаецца, гэта не навіна зусім. Так, гэта сарамліва ці не? Ну, не, гэта добра. Гэта добра. Цяпер можна заняцца творчасцю, пісаць кнігі там. Так, гэта і был імпэт. Я пачаў пісаць кнігі, калі ўсё спынілася, у меня шмат часу з'явілася ў жыцці, і я пачаў пісаць кнігі. Я пра гэта хацеў спытаць. Вось, ну, у нас сёння, мы на кожным сваім мерапрыемстве робім падарунак таму, хто будзе больш за ўсё з намі гутарыць, ці будзе распавядзець нейкую цікавую гісторыю. Вось у нас сёння падарунак, калі ты не супраць, вось твая кніга Саша Філіпенка «Былы сын». Вось. Хто чытаў? Вось, шмат людзей чытаў. Ты чытаў таксама. Я могу нават больш сказаць. Я пачаў зараз кнігу пісаць. Ну, сапраўды. Не, шчыра. Я сапраўды пачаў пісаць кнігу. Пасля таго, як прачытаў некалькі сторонак, ты мне сапраўды вельмі натхніў гэтым. Я прачытаў некалькі сторонак і такі, ну, так пісаць і я магу. Блин, я зараз адчуваю, Саша нібы на ЧБД прыйшоў. Такі, вось, Саша, трымай. Пробачку. Не, все добра. Так. Я лічу, што вось кніга сапраўды самы лепшы падарак, а зараз, у гэтым узросце, я так лічу. Ну, таму што мяне здымаюць. І ёсць яшчэ падарунак, таму што тэма грошы, другі чалавек атрымае грошы. А я вось заўсёды, я з павагай заўсёды да кніг адносіўся, таму што ў мяне бабуля хавала грошы ў кнігах. Таму, калі мне патрэбіліся грошы, я заўсёды прыходзіў да бібліятэкі свае дамашняй і шукаў там грошы. Я зразумеў. Давай, зрабі так. Вось, і грошы будуць, ну, вы нават не спыталі, колькі грошай. Спытайце яшчэ раз. Вось, ну, адкажу, таму што спыталі.
будзе столькі грошай, колькі каштуе гэта кніга. Асабіста я набываў за 28 злотых, здаецца. Вось. Колькі? 50 злотых. Каштуе кніга? Ну, вы сёння вы можете набыць за 50 злотых у нас гэтую кнігу. То есть можна выйсці ў нуль. Можна выйсці ў нуль. Ну, 50 злотых. Вось. Хтосьці 50 злотых, хтосьці кнігу атрымае. Ну, вы не супраць. Вам падабаецца гэта? Конкурс. Лепей 2 кнігі. Што? Лепей 2 кнігі. Ну, добра, камусьці 2 кнігі, а камусьці 50 злотых. Зробім так, як вы сказалі. Тэма грошай. Цябе ёсць што сказаць? Увогуле, можам пачаць з любого пытання пра грошы. Я ўвогуле не разумею, чаму я тут сёння, таму што ў маім жыцці ніколі не было грошай. Ты про гэта распавядзеш, як можна дажыць до 40. До 40 без грошай. Ну, гэта ты як сапраўдны беларус. У кожны беларус, якога я ведаю, у яго няма грошай. Все так кажуць. Усе. Не, я вось зараз жыву ў Швейцарыі, я пераехаў жыць у Швейцарыю, каб адчуваць сабе зноў-такі жабраком. Я сябе ў Беларусі заўсёды адчуваў жабраком, і зараз у Швейцарыі жыву, і адчуваю, нічога не змянілася ў маім жыцці. Дарэчы, да жабракоў у мяне ёсць такая вось, я пра жабракоў думаў нядаўна. І вось раней было як з жабракамі, все разумеюць, пра кого кажам? Папрашайка. Ну вось, папрашайка. Калі раней падыходзілі папрашайкі, што было? Людзі такі падумалі, жабрак хто гэта? Гэта чалавек, які працуе ў жабцы, што? Ну, сапраўды, я сам нядаўна толькі даведаўся да гэтага слова. Ну, я заўсёды казаў. Ну, вось, пра папрашайк, я думаю, раней было класна з папрашайкамі. Чаму? Таму што, ну, мне падабалася ўзаемадзейнічаць з папрашайкамі. Чаму? Таму што яны падыходзілі, казалі там грошы. І я ім казаў, блін, няма наяўных. І яны такі, ну, добра. І было цудоўна. А зараз яны падыходзяць, і ты кажаш, няма наяўных, яны кажуць, вось мой блік. Так, я бачу, як гэта штука называецца, калі... Тэрмінал, да. Я бачу ўжо жабракоў з тэрміналамі. Можа, ніякіх праблем. Вось, у вас MasterCard ці Visa. Вось, нават у мяне няма тэрміналу, у папрашаях ёсць. Непрыемна. Я думаю, той драк такі. Мне падабалася супрацоўнічаць з папрашайкамі, таму што я іх крышываў. Ну, я не крышаваў папрашаек, але мне заўсёды было цікава, вы такое гулялі, там, ну, усе ведаюць, усе чулі, што папрашайкі гэта мафія. Ну, гэта яны усе належаць, ну, нейкім там мафіёзе. Мне заўсёды цікава было, як яны выглядаюць, і я чакаў недалёка ад папрашаек і глядзеў, ці падыходзіць да іх мафіёзе гэта. Ну, і атрымліваецца, другі чалавек, які глядзеў, ён думаў, што гэта я мафіёзе, я гляджу за сваім папрашайкай. Здаецца, гэта паказалі ў фільме «Джон Вік». Там же... Здаецца, пра гэта Брэхт напісаў п'есу нават. Блин, ну гэта вельмі складана для мяне. Брэхт напісаў п'есу. Я нават не ведаю, што такое п'еса. Наш зровень, гэта Джон Вік. Ну, типа, дзіця Беларусі. О, дзіця Беларусі, на самой справе. Я чаму сказаў, што гэта, ну, усе беларусы такія, у мяне няма грошай, у мяне няма грошай. Я таму, што з самага дзяцінства я гэта бачу, ну, усе беларусы не шмат зараблялі грошай. Гэта такі міф, ну, што не шмат зараблялі. Там казалі, сярэдні заробак беларуса там 200-300 доляраў было. Ну, раней. Ну, і зараз. І ў будучыні. Ну, стабільна. І я заўсёды глядзеў... А я з сям'і, ну, мы не беларусы, і мы вось жылі ў Беларусі, у нас заробак, ну, добры быў. Ну, спачатку. До нулевых. І у нас... Вось пакуль у беларусаў заробку не было, можна было сказаць, яны набылі за гэты час, пакуль мы ўсе жылі разам, беларусы набылі за гэты час па 2-3 машыны. Ну, гэта ўсе беларусы разам набылі 2 машыны. Уся краіна. Ну, я не ведаю, як гэта беларусы рабілі, але ў беларусаў заўсёды ёсць па некалькі кватэр, па некалькі дач, па некалькі машынаў. Так. Я вось вырас, у мяне нічога няма. Як гэта вы робіце? Ну, вы ж разумееце, пра што я кажу. Вы ж, ну, не надо хавацца, не трэба.
Вы разумееце, пра што я кажу, есть такі беларускі цуд эканамічны. Я могу распавесці сакрэт. Ты просто сядзіш і чакаеш, ну, як памрэ нейкі з родзічаў тваіх, і ты дастанецца кватэра. Ну. У мяне так было ўсё жыццё, у мяне з нерухомасцю быў толькі паралізаваны дзед. Але потым яго не стала і не стала нерухомасць. Сапраўды у нас такі народ, што у нас нават свята ёсць дзяды. Мы просто радуемся таму, што у нас ёсць памерлыя, якія нам пакінулі нерухомасць. Сапраўды у вас же ёсць гэта свята. А чаму ты зараз сказаў у вас? Ты ж таксама беларус, у тебя ёсць беларускі пашпарт яшчэ? У мяне ёсць, хопіць. Ну, слухай, я подумаў, што будзе файна пачаць з нейкіх факапаў, каго як развялі на грошы, тому што я як бы, як і беларус, у меня няма грошай, я ніколі нармальна не зарабляў, але я ганарыўся прынамсі тым, што я дажыў до 35 год і мяне ні разу не развялі на грошы. І вось я на мінулым тыдні літаральна я згубіў гэту цнатлівасць лаха, меня ўпершыню развялі на грошы. Шмат? Ну, зараз распавяду. Я быў у Гданьску, ездзіў там на фестываль музычны, там 4 дні ён быў. Я прыехаў у Гданьск, вельмі люблю гэты горад, там у меня шмат сяброў, у меня такая сябар. І што трэба ведаць, я паўгады не спажываю алкаголь, не ўжываю алкаголь, мой сябар таксама. І ў пэўны момант мяне запытвае: «Міхась, а ты будзеш што-небудзь?» Я такі ў сэнсе: «Ну, што-небудзь неалкагольнае». А я такі чалавек, ну, типа, я адразу кажу, наркотыкі гэта дрэнна, адразу кажу. Я супраць наркотыкаў. Гэта яго толькі слова. Кожны раз, калі чалавек пачынае распавесці гісторыю пра тое, як ён ужываў наркотыкі, ён кажа, гэта вельмі дрэнна. Гэта вельмі дрэнна, я супраць наркотыкаў, асабліва, калі трэба за іх плаціць. Ну, типа, калі прыгашаюць, я такі, ну, типа, халера, ну, кажется, я такі штосьці павыпендрываўся, кажу, ну, можа быць, можа не ведаю. Сябар мне кажа: «Добра, але такі нюанс, у мяне нічога няма». Я такі, ну, значыцца, я не буду наркотыкі, ну, типа, лагічна. Прынцыповы чалавек. Ну, прынцыповы чалавек, да. Я супраць наркотыкаў. І ён мне кажа: «Ну, трэба набыць». А я чалавек ввогуле ад гэтага далёкі, я ніколі не набываў наркотыкі, я ввогуле не ведаю, як гэта все робіцца. Я такі, ну, хадзем там, куды там, жабку, бедронку, што там трэба. Ён кажа: «У меня там ёсць дыстрыб'ютар». І он там напісаў некаму знаёмаму, ён яму не адказвае. Напісаў яшчэ нейкаму знаёмаму, таксама не адказвае. І мы так недзе там уже павячэралі, уже там шмат часу прыйшло. Ён кажа: «Ось, мне толькі адказалі в адным месцы». Яму адказалі ў нейкай інтэрнэт-краме, нейкай там тэлеграм-канале нейкім. Я кажу, ну... Губопік. Я кажу, ну, набывай, калі адказалі. Он кажа, ну, ёсць толькі адзін нюанс. Там моя дзяўчына ў гэтай краме некалі набывала, яе пракінулі на грошы. То бок, яна пераслала грошы, і ей нічога не даслалі. Я кажу, ну, значыцца, не трэба там набываць, там шуканцы працуюць. І ён мне кажа, ну, слухай, ты не шарыш, але так насамрэч бывае, часам такое здараецца, але агулам гэта адзінкавы выпадак, я там ужо набываў, давай там набудзем. Я такі, ну, блин, ну, давай, ладно, там, типа, окей, ну, неяк у сябра атрымалася мяне пераўбедзіць вось у гэтым сім. Я такі, окей, трэба 70 злотых трэба было даслаць на блік, акурат такі. Это за сколько? За грам. Наша рубрика «Развесовка». Тут трэба, ну, добра, я пасля скажу. Гэта шмат? Ну, я скажу свае думкі. 70 гэта шмат за грам? Гэта шмат! Што? Ну, гэта... Я супраць наркотыкаў. Можа, гэта Гданьск. Пачакай, можа, гэта проста ў Гданьску такі кошт. Паўночны курс? Так. Можа, ў Варшаве танней трэба. І карацей, атрымалася, што ў сябра былі пры сябе толькі наяўныя, трэба было плаціць мне, тому што ў меня былі на картцы грошы. Я дасылаю блікам гэты 70 злотых, і што яшчэ было адметна, чалавек, які прасіў даслаць яму, прасіў, каб я даслаў грошы на імя Степана Бандеры. Я яшчэ такі пасмяяўся, думаю, блин, так прикольна, такі маркетынгавы крок такі, типа, ведаеш, там... Новы імідж для бандераўцаў. Ну, такі, типа, марихуана со смаком мертвых коммуняк. Ну, типа, я подумал, ну, классно. Досылаю 70 злотых, и праз некалькі хвілін прыходзіць паведамленне. Цитата. «Бро, такая ситуация. Нема закладки на грамм,
ёсць толькі закладка на 2 грамы. Ці можаш даплаціць яшчэ 70 злотых? Я такі свайму сябру кажу, ну гэта ўжо нейкая разводка, дакладна, гэта ўжо просто, гэта ўжо ахінея нейкая, ну типа. Але сябр мне такі, Міхась, расслабься, ты не шарыш, я шарю, такое бывае, такое часам здараецца, давай дасылаеш 70 злотых. Я дасылаю 70 злотых, і ўсё. І, блин, сапраўды, мне так крыўна ад гэтай сітуацыі, нават не то, што мы там 140 злотых згубілі, мне крыўна пра тое, што меня на грошы развёў Степан Бандера, блин. Гэта просто, я не ведаю, мне больш бы крыўна было б, калі б мне на грошы развёў Зенон Пазняк, ведаеш, такі сидзіш, дасылаеш ему 70 злотых, ён такі, Міхась, бро, такая сітуацыя, няма закладкі на 1 грам, ёсць толькі на 2, дашлі яшчэ 70 злотых. Ну, гэта такая класічная разводка. Сур'ёзна? Прабач, я разбіраюся. Ты шарыш, так? Я шарю так разводка. Не, што мяне здзіўляе, ведаеш, ну, я ніколі не набываў наркотыкі, я ввогуле далёкі ад гэтага ўсяго, я просто, ну, большую частку свайго жыцця я спажываў алкаголь. З алкаголем такога не было, ведаеш, как ты прыходзіш в ночную краму, такі, даеш грошы. Чакай, ты алкаголь не ў закладках браў? Приходишь в ночную краму, даешь гроши, таки дайте мне, колесочка, бутылечку пива, и продавашка такая, типа, бро, слухай, нема по одной бутельке, есть только 2, даешь ей еще гроши, она такая, иди нахуй, типа, уёбывай отсюль. А у вас была какая-нибудь, мабуть, такая история, где вас наёбывали? О! Ну, калі вось вы так сказали, мабуть, распавядзіце, якая гісторыя у вас была? Але шмат было, тільки треба ж вибрати, а це тяжко заўсёды. Ну давайте так зробимо. Ви тему, ну там некалькі тэм назовите, а мы выберем. Не, давай інакш. На якую самую буйную сумму вас наїбали? 20 000 злотых. 20 ты, вау! Гэта колькі закладак вы хацелі? Гэта у рэкурсію яны попали. Так. У нас есть толькі пачки по 3 грама. А пасля, блин, у нас есть и лічбы Фібоначчі там ідуць. У нас 5 злотых. 8 грамм есть. У нас тут маленькая фура зараз, мы закопали. Баржу одразу затопила. Бро, прабач. Ну добра, пакуль вы ўспамінаеце, але падумайце, мабыць, у кого-нибудь есть цікавая гісторыя, мы паслухаем. Ты не хочаш паслухаць про 20 000 злот? А вы раскажете, вы распавядзіце? Не, ну гэта не цікава, ну що буду. Ну гэта мы вырашым. Про что? Шторы. Про шторы? Про шторы? Что это, шторы у палацу будут? Шторы нормальные, ну и тетка подманула. Это была тетка такая знакомая знакомых. Так заўсёды пачынаюцца гэтыя гісторыі. Это быў сябар які. Шторы павінны былі быць крутыя такія, ўсё. Крутыя шторы акурат з даляраў зроблены, прыкладна на 20 000. І пасля аказалася, што вось як... Не, зараз трэба сказаць, выбачайце, трэба сказаць, я хочу сказаць, што я заўсёды супраць штор. Самае, як гэта самае. А не адной шторы, не дай Боже. Толькі жалюзі. Так, і што было, прабачце, што... І пасля пачалося так, што нема адной, а толькі 2. Ну, я і кажу. Гэта класічная разводка. Выбирали один материал, оказалось, что такого нема, давайте заменим другим, а уже когда заменяли, то уже не было магчимости поглядеть, и треба было онлайн таки выбирать и так далее, и так далее. Ну и повинен был проект быть, гэтых штор и вокін и так далее. Оказалось, что проекту нема, пришла тетка, нарисовала вот так нечто ручкой на паперке и так далее, и так далее. А не можно было поругаться, з ёй года была знакомая сябров, но не можно было послать ее так само нахуй, так? І так чоловік, ну так узяв ад яе гэта, і трэба было яшчэ заплаціць і так далее. Так, ну так пачула, што мяне трохи вырухалі, так. Блин, вы малайчына, дзякуй вам за гэтую історыю. І давайте, вы читали «Былы сын»?
Там про гэта ж ты пытался адкуль прыходзіць гісторыі ўсялякія. Не, ну вы читали? Только по-российску. А давайте я вам одразу подару книгу, как 20 тысяч, потому что цікавая история. Ну не, передайте. Вось, трымайце, дякую вам за эту історыю. Вось у вас зараз 19 950 злотых вы стратили. Так, але вы не хвалюйцеся, астатняе гутарыце, таксама у нас ёсць там яшчэ гэтая... Нема падпісу. Да, вяртайце, мы зробім падпіс, але там... Саша падпісу. Добра, не, Саш, наш таксама будзе. Мы габрэі такія. Что вы сказали, габрэі такие? Вы так сказали? Нет. Ой. Так, ну давай сюда. Ты не заслуговываешь покой. Так, я что хотел сказать, это ты коли сказал, там 3 грамма, там далее шторы шли, там тебе сказали, а шторы не хотите? У нас так само есть, не хочется. У меня есть такой наконт стереотипу про гроши. Мне не подобаецца, что про гроши усе кажуць, нібы гэта сорамна штосьці любіць грошы. Ведаеце гэтую тэму, нельга любіць, нават кажуць, шчасце не ў грошах. Чулі такое? Шчасце не ў грошах. Вы чулі такое? Чулі? Чулі, разумееце? Я так гледачоў называю чулі. Так, вось, шчасце не ў грошах, і мне не падабаецца, калі так кажуць, тому што, а што я тады адчуваю, калі мне на рахунак падаюць грошы? Я вам скажу, што гэта нешта падобнае на шчасце. Но я разумею, чаму так кажуць, тому што, ну, трэба неяк, ну, штосьці трэба казаць бедным людзям, і... Я згоден з тым, што шчасце не ў грошах, але чаму мне не падабаецца гэты выраз, таму што ніхто і не казаў, што шчасце ў грошах. Я ніколі не чуў, каб чалавек сказаў шчасце ў грошах. Так ніхто не кажа. Усе хочуць грошы, таму што яны хочуць там комфортна жыць, хочуць там комфортна там набыць вось твае кнігі, каб не было там складана гэта набыць. А 28 злотых гэта такая праблема. 50 злотых. Ну ты так кажаш 28, яны у нас не будуць купляць, у нас тут за 50 прадаюцца. Я просто поспел за 28. А, ну все, это апошняе. Дякую, гэта добрая рэклама. Што у вас была магчымасць раней купіць за 28, але сёння толькі 50. І адразу все такі, набываем. А вось наконт гэтага, усе кнігі прададзены на беларускай мове? Таму што я сёння чуў крэмулятар на беларускай мове, які ўжо больш нельга набыць, таму што ўсё скупілі. Ну, тут можна і папляскаць. Вось, ведаеце пра грошы, колькі атрымлівае, ты збіраешься быць пісьменнікам. Зараз у меня ёсць для цябе дрэнныя навіны. Як думаеш, колькі пісьменнік зарабляе з кожнай кніжцы? Скажи, столькі, што хапае жыць у Швейцарыі. Ты тут жывеш у Швейцарыі і прыехаў, такі, у мяне няма грошаў. У каго няма грошай, мы тут жывем у Варшаве. У кого яшчэ менш там у Беластоку жывуць, а ты Швейцарыі прыйшоў. У меня просто не атрымалася жыць у Варшаве. Ну, ага. Вельмі танна. Так. Ну, я могу падыграць, назваць нейкую лічбу, але, ў прынцыпе, я недзе чуў, што за былога сына і за крэмулятары і ўвогуле за свае беларускамоўныя кнігі ты не бярэш ганарар. Так, не беру. Ну, не, увогуле за іншыя кнігі, напрыклад, у Германіі, там, ці не беру, за беларускія не беру. На беларускай мове? Да, за кніжкі на беларускай мове. Гэта клас, можна таксама папляскаць. Дзякуй. А куды гэтыя грошы пойдуць? Ну, типа, людзі плацяць 50 злотых, куды гэта? Выдаўцу. Ўсё будзе атрымліваць выдавецтва. Калі вы пабачыце чалавека ў Варшаве на Ламбарджыні, будзеце ведаць, што гэта выдавец мой паехаў. Ты такім чынам беларускія выдавецтва падтрымліваеш. Гэта клас, гэта клас. Гэта сапраўды таксама можна папляскаць. Ну і ўжо, бач, людзі стаміліся пляскаць, не кажы больш інфармацыю, ну, такую ганарлівую. Калі ласка. Не, я насамрэч хацеў распавесці пра тое, што ты, вось там, напрыклад, у Германіі ці дзесьці, ты з кожнай кніжкі атрымліваеш 7%, мне падаецца. І калі ты разумееш, колькі каштуе кніжкі, гэта нічога. Таму тебе трэба знайсці нармальную працу нейкую. Я калі атрымліваў дакументы ў Швейцарыі, мне сказаў афіцэр, тебе трэба знайсці нармальную працу. Я кажу, але гэта калі ця за закладкай схапілі.
Ну так то бок я кажу, ну я пісьменнік, і ён кажа, не, чувак, пачынай шукаць. 7%. І за Майнкамф таксама 7%? Так. Але у яго был больш, напэўна, тираж, чым у мяне. Ну, я б хацеў, каб быў нейкі там унук Гітлера, які такі, а дзе там за Майнкамф? Не упала ў канцы чэрвеня. Трэба паглядзець, нешта на картку не прыйшло. Напрыканцы кожнага года тэлефануе ў выдавецтва і такі, грошы сюды. Что будем робить с новым выданнем? У меня есть идея до новой вокладки. Слухай, ну я хотел бы запытать людей, может, у когосьці есть такая тэма, што мне падаецца, што ў беларусаў агулам і ввогуле на постсавецкай прасторы вельмі дрэнна з фінансавай граматнасцю, што нас ніхто гэтаму не вучыць, ні бацькі не вучаць, ні ў школе гэтаму не вучаць, і цяжка неяк вырасці паспяховым чалавекам вось на нейкім такім дзіцячым сваім досведзе. Бо, напрыклад, ну, у мяне бацька матэматык, ён ва ўніверы выкладаў матэматыку, і, вядома, мы праз гэта былі беднымі людзьмі. Але бацька мог дакладна падлічыць, на колькі мы бедныя. Маці у меня была выкладчыцай пачатковых школах, пачатковых класаў у школе, таму яна магла мне растлумачыць, наколькі мы бедныя, растлумачыць бацькоўскія падлікі. Мне здаецца, што... Там было так, у бацькоў было 4 пустыя кішэні. Вось мне здаецца, што галоўнае, што яны, які досвед яны перадалі, што ты адразу разумеў, што табе не трэба быць ні матэматыкам, ні настаўнікам. Больш за то я скажу, калі мне, ну, типа, у падлеткавым узросце, калі трэба было выбіраць, куды там паступаць, или такое, мне баця кажа, ну, такі, ну, калі ты нічога ў жыцці не ўмееш, паступай на фізмат. Ну, типа, я яго скончу. Ну, типа, я такі, бацька, я все зразумеў. Ні слова больш. Дзякуй за параду. Гэта хіба адзіная такая фінансавая парада ад майго бацькі, якая... У мяне таксама не было фінансавых парад. У мяне, ну, мабыць, таму што былі грошы ў свой час. Я не разумею, чаму. Ну, мабыць... То бок ты мажор. А? Ты мажорам рос. Я не рос мажорам. Калі я... Вось як было. Блин, пробачце, тэлефон. Айфон. Гэта з 90-х. Гэта бацькі падаравалі, як у 6 класе быў. Што самае дарагое вы набылі ў жыцці? Прабачце, што такое пытанне. Што вось ты, Саша, спачатку адкажы? Самае дарагое, што я набыў? Самае дарагое. Пра грошы не трэба казаць, там, твая дзяўчына ці яшчэ штосьці. А чаму ты лічыш, што дзяўчыну я не набыў? За грошы, што? Не ведаю сам. Ну, напэўна, як усе беларусы, там, машыну. Ну, добре, такое пытанне сумнае. Я думаў, што зараз... Ну, а што можна самае дарагое набыць у жыцці? Я не ведаю, імпланты? Але не бачна яшчэ, да? Не ведаю, ну, напэўна, так. Добра, якая самая... Я знайду пытанне, якое будзе цікава. Так, самае тупое, што вы набылі. У вас ёсць, мабыць, самае тупое, і вы пасля такі, ну, навошта гэта мне? Было такое? Штаны. Штаны? Я замовіў у інстаграмі штаны сабе. Яны, ну, выглядалі так прыгожа. І я такі, ну, буду прыгожы. Логіка ёсць. Прыехалі, ну, не ведаю, ну, выглядаюць, ну, не так, нават колер другі. І, ну, і што, і все, і ляжаць. І вы не ў іх зараз? Не? Я без штаноў. Не. Блин, ну это неприемно. Блин, просто Саша сказал, что он машину набыл. Я так само в свой час набывал машину, але это была не самая дорогая покупка. Бо я в минулом году набыл своей девчине iPhone, и он был дорожей, чем та машина, якую я колись набывал. У меня просто машина была за евро 600. Типа. 1 к 24 такая была моделька. Не, она просто была 93-го года. Я ее набывал у 2012 году. Так что она уже была такая 20-годовая. Корч, как кажуть у нас. А это модель такая? Я не разумею, что... Mazda 626. Mazda это круто. Японская крутая тачка. Круто, крутая тачка. Ну... И там все працавало у ёй? Там не все працавало. Блять, хтось вырашыў дуалинка посидеть, блять. Серьезно?
Трэба падняць свой ўзровень мовы. Нет, там человек высвятляе, что такое Mazda. Не, я разумею, чаму гэта зрабілі, тому што ўжо скончыцца стрейк гэты зараз. Наколькі чалавек саву баіцца гэта. А якая мова, скажите, якая мова? Якую вы вывучаеце мову? Это просто уведомление было. Да нет. Ты кому хлусишь? Мы все тут дуалінгва карыстаемся. Вось, у мяне пытанне ёсць. Ці ведаеце вы такія нейкія забабоны пра грошы? Як зрабіць так, каб было больш грошай? Ведаеце забабоны нейкія? Разумееце, пра што я кажу? Конечно, я ведаю. То давай. Мне распавядал сябар, я кажу, нельга сказаць, што гэта я раблю. У мяне есть сябар, у якога ёсць сябар. Я ведаю жанчыну, і гэта нават ты ведаеш, што гэта Гудкоў распавядаў. У Гудка маці, каб было больш грошай у наступным годзе, яна клала іх сабе у... Сіськапатрымальнік. І так, і слухай. Траўнік. І калі навагодні выступ Пуціна, трэба слухаць Пуціна, і каб у цябе грошы былі вось у сіськатрымальніку. Вось куды ўсе дзяржаўныя грошы ідуць. Тады ў наступным годзе ўсё будзе добра з грашыма. Вось я заўважыў, што гэта заўсёды... Вось я ад хлопцаў не чуў пра забабоны нейкі, но вось, напрыклад, ад дзяўчыны знаёмай таксама чуў такі забабон па чацвяргам, калі ты... Працуе, бачыш? Не, яны ведаюць, пра што я кажу. Я зараз скажу. Па чацвяргам. Вы не разумееце, пра што я кажу. Па чацвяргам. Гэта дзень недзелі. Не, гэта называецца грашовы чацвер. Так. Вось, і трэба піць каву з карыцай. ведаеце? Ну, разумееце, так чулі пра гэта? Конечно, так працуе міністэрства так беларускае. Вы так кажаце, нібы ёсць працяг. Гэта ўсё. Просто такі забабон. Ты п'еш у чацверг каву з карыцай і грошы неяк у цябе будуць. Вось такі забабон. Я вось толькі... Калі ты барыста. Калі ты працуеш, у цябе будуць мінавіць. Калі ўсе людзі прыйдуць туды да яго. А мне здаецца, гэта кавярні і прыдумалі, тому што гэта вельмі круто прыдумана. Я вось ад дзяўчыны, калі пачуў, я ўсё гэта не веру, але я пачаў піць па чацвяргам каву з карыцай. 8-10 чашачак. Таму што дагэтуль у мяне забабон быў такі, як грошы атрымаць, трэба працаваць. Вось такі забабон. Але ён не працуе, як высветлілі. Але ён не заўсёды працуе, так. Ёсць яшчэ такі забабон, людзі пакупаюць адзін аднаму грашовыя дрэвы. Чулі пра гэта? Да. Чулі? Пакупалі? Хто пакупаў? Вось цікавае гэта такое... Вось што я... У сэнсе, каб у мяне былі грошы, я павінен купіць цябе і Міхасю па дрэву, так? Ці вы мне пакупаеце? І тут атрымлю... Пачакайце, я скажу. Пачакайце, гэта я дадумаўся. Што, вось як атрымліваецца, што сэнс такі, ты набываеш дрэва, і нібы у цябе будуць грошы, але грошы з'яўляюцца ў таго, у каго забіраюць дрэва, разумееш? Канешне, у прадаўца, таму што ён прадаў табе гэтае дрэва. Ты даеш яму грошы за яго. Гэта пакуль разумею, давай далей. Гэта ўвесь парадокс, я пра гэта і кажу. Что это глупость. Так, обовязково. До речі, моя маті украла денежное дерево. Вось гэта правильно. Я лічу, гэта правильно. Дякую вашей маці. Вось яна правильно зробила. Мне здаецца, калі ты выкрала грашовае дрэва, па-першае, ты зразумела сістэму. Ты зразумела, як гэта працуе. Таму што мне здаецца, хто скажа там, ой, у мяне украли грашовае дрэва. Так а што, яго трэба было купляць? Прыдумалі. Ёсць беларус, які мы можам ганарыцца, які вельмі злучаны з грашыма. Вось. Мэлстрой. Ведаеце Мэлстроя? Што? Гэта чалавек, і мне ён не плаціць за тое, што я зараз пра яго кажу. Што, не плаціць? Што? Не. Мне трэба вяртаць 5000 злотых. Але ён будзе тут збоку на від.
І усе ведаюць гісторыю з Мелстроем. Мелстрой — гэта трэш-стрімер, які зараз з'яўляецца, ты, мабыць, не ведаеш, ён зараз другі... Самы вядомы беларус. Не, ну, ён нават першы зараз у свеце. Я думаю, што шмат людзей нават не ведаюць вось яго, а ведаюць вось яго. Ну, разумееш? А вось яго — это хто, Дарафеев? Ці хто? Хто вы першы? Это Тиханович. А, окей. Тиханович? Хто такой Тиханович? Ну, спявак. Ён перайшоў праз рэку ўжо. Ён уже ўсё. Ну, там он туды і паказваў. Ну, а ты ж про трагедыю казаў. Ну, ва ўсіх ёсць памылкі. Так. Ох, а Поплавская? Сказаў хлопец, які з ёй зараз сустракаецца. І у Поплавскай ўжо ёсць свая кватэра. Цыганка раз. Што? Гэта песня? Так. Гэта песня, якая дала кватэру гэтай сям'і. Калі б не было гэтай песні, нічога не было. У яго быў Мерседес, калі яго дачка вучылася са мной у ліцэі на клас, і ён прыязджаў на Мерседесе, калі мы яшчэ толькі там пачыналі ведаць, што такое шкарпэткі, некае адзенне, калі мы толькі апраналіся, а ён уже на Мерседесе ездзіў. Блин, класс. Як мы выйшлі на яго? А не памятаю. А, вось Мелстрой, так. Мелстрой. Так вот, калі хто не ведае, гэта у свеце ёсць два чалавекі, які больш за ўсё зарабляюць на казино. Першы — гэта Дрейк, другі — гэта Мелстрой. Таму можна ганарыцца. Ну, чалавек у свеце другі, ну што, можна ганарыцца не тым, што, ну, там, ён штосьці добрае робіць, а тым, што, ну, ўсё роўна ён беларус. Ён ва ўсіх стрымах кажа: я беларус. Ну, такого няма. Это я выдумал. Чакай, а як можна на казино зарабляць? Я просто не ведаю. Я заўсёды думаў, што казино зарабляе на людзях. Ну, вось... На рекламе рекламуюць казино? Яны рэкламуюць казино і атрымліваюць за гэта грошы. Нібыта ён кажа, на што трэба паставіць, і людзі ставяць і прыходзяць у казино, і ён атрымлівае грошы ад усё, што людзі прайгралі, і ён атрымлівае адсотак ад таго, што людзі прайгралі. Чым больш людзі прайгрываюць, таму гэта яшчэ адзін беларус, які можа ганарыцца, які зарабляе на тым, што іншыя людзі прайгрываюць. А я зараз пачуў, што ты шукаеш іншую працу. Вельмі шмат ведаеш. Я вось гэтага не ведаў, як яны зарабляюць, але гэта вельмі цікава. Ну і вось ён зараз плаціць грошы тым, хто, напрыклад, у чэмпіянаце Европы, у Лігі чэмпіёнаў у фіналу выходзілі тыя, хто выбегалі на поле. Да, футболістам? Не. Усім футболістам. Не, ну гэта нешта такое новае, цікавае. Ён стаў вельмі... Я на самой справе не ганаруся ім, просто я так кажу, вы не падумайце. Я ганаруся толькі сабой і там... А чаму ты пачаў пра гэта распавядаць? Чаму зараз 100 чалавек слухаюць цябе? Пачакай, я просто пачынаю, і там спадзяюся, што штосьці атрымаецца. Пакуль вы чакаеце. Гэта як у сэксе, так? Я просто пачынаю і спадзяюся, што нешта атрымаецца з гэтага. Не, у сэксе мне нельга пачынаць. Пачынаць павінен іншы чалавек. Не будзем казаць, якого полу, тому што учора быў парад роўнасці. А я здзівіўся, што мы сёння здесь сабраліся, таму што была навіна, што учора быў парад роўнасці, і два беларусы былі затрыманы. І я думаю, ці прыйдуць Міхася і Драк? Нам просто прыйшлося паліцэйскім адсмактаць, каб нас выпусцілі. Што? Мы звыклі! Мы з тых краін, дзе гэта робяць заўсёды. Але вы былі... Чому я так пожартував? Там было... Беларусы былі супраць. Іх затрымалі не таму, што яны былі на гэтым маршы, а гэта былі беларусы, якія былі супраць марша роўнасці. А я подумал, што яны былі самыя непрыгожыя. Не. В номінацыі «Худший костюм». Чакай, Пазняка і тут затрымлівалі? Ну, тады давайте, пра што хочаце пагутарыць? Так, яшчэ, ну-ка, сапраўды. Потым была яшчэ трэцяя пакупка. Так. Ну, во всех странах есть такие богатые люди. У Беларуси нема ни одного. Ну, то, что нема олигарха у Беларуси. Не, гэта на самой... Ну, гэта тут... А ты ведаеш, чаму так? Ну, у нас просто і ў Украіне, і ў России была приватизация, а у нас не было этого.
А у нас тут на некоторые пытания у нас навуковые отказы. Не, ну я правильно кажу, у гэтым ж сэнс быў. Ну, у нас была, але яна такая, ну, не, ну, такая. Шалаўная. Як? Шалаўная. Шалаўная. Что такое шалаўная? А ёсць у Вікіпедыі беларускай шалаўная прыватызацыя. Таксама Чубайс. А шалаўная гэта што азначае, прабачце? Шалаўная прыватызацыя, типа шалавы ўзялі ўсё. Ну я так зразумеў, я не ведаю, ну прабачце, што? Ну, нікому не патрэбнае было і такое. Во, бяры, прыватызуй якусь там фірму нейкую ці нешта яшчэ такое. Не патрэбна было? Ну. А што ўсё роўна? Не маючы ніякай каштоўнасці, так напраўда. У беларускіх прадпрыемстваў? У тым, што дазволілі спрыватызаваць. А, я зразумеў, там дазвалялі прыватызаваць толькі, ну я зразумеў, так і ўсе зразумелі. Не ведаю, чаму я паўтараю. Ну, дзякую вам за інфармацыю гэтую. Саша, можна я распавяду, як мы з тобой пазнаёміліся? Так. Так. Я не памятаю, як. Я памятаю. Там, вось што зрабіў Саша. Ну, як Саша пазнаёміўся, як мяне напісаў і чаму напісаў. Што было? Мне кажуць, піша іншы чалавек, тут пісьменнік Саша Філіпенко хоча з табой злучыцца. Ну, магчыма, і так. Ну, хоча да цябе звярнуцца. Я такі, ну, добра, хай піша. Подожди, тут два разных сэнса. Я хацеў першае. Вось і ён мне піша. Ідрак, привет, я Саша Філіпенко, вялікі пісьменнік. І вось якая справа. Давай зробім відэа, ты робіш відэа, я зроблю відэа. І яшчэ запытаем, мабыць, Слава Камісаренка зробіць такое відэа. Запытаеш яго. Быў длинны спіс. Ну, длинны спіс, Слава, яшчэ Ваня Усович, і ўсё. І ён кажа, зробім відэа, дзе мы кажам на відэа, вось, напрыклад, ты вось так скажы, мяне зовут Ідрак, я ўжо 8 гадоў як гей, і мне гэта вельмі падабаецца. Я такі думаю, што это вы? Не надо было казаць 8 гадоў, просто я гей, трэба было сказаць. Не, там караценька, не было такого. Там было такое. Ну ладно. Дзе вы былі 8 гадоў, я быў гей. А ведаеце чаму? Таму што, не, гэта на самой справе цікавая была акцыя, але, ну, якую мы не зрабілі, але... Вы не зрабілі, таму што вы засалі ўсе. Ну, а ты зрабіў, а ты чаму не зрабіў? Таму што быў толькі я, Халезіным. Ну, было б тупа, калі мы ўдваіх гэта рабілі. Не, так пачакай, я падумаў, што гэта разводка. Я падумаў, ты зараз просіш адну, а пасля яшчэ два трэба будзе з варота зрабіць. Ну, вось, так наадварот трэба было, типа, ты Халезін, такі, кожны прызнаецца, што вы геі, і што вы пара. Трэба было прызнацца, мы прыдумалі гэтую акцыю, калі было затрыманне, калі затрымалі хлопца за адзін, і калі гэты там пачвары з губопіку знялі гэтае відэа пра тое, што ён там запісваў некае відэа і казаў, што... Ну, зрабілі аўтінг, так званы. Да. І я там разважаў пра тое, што нам трэба ўсім зрабіць аўтінг, каб у гэтым не было нічога, там, каб яны больш гэтага не рабілі. І вы ўсе засалі гэта рабіць. Не, пачакай, я ніколі ні пра што не ссу. Я ніколі. Але тут справа ў тым, што, ну вы, ну добра, вы беларусы. Беларусам быць геем можна. Ты то беларус, то не беларус. Не, пачакай. Не, добра, хай я буду беларусам, але ну, мае родныя людзі, яны не вельмі зразумеюць мяне, а мне хочацца вяртацца ў сваю вёску. Я разумею, што калі я скажу, там, я і так у сваіх стендапах кажу, што я гей. Ну і там я магу неяк там растлумачыць, што гэта такі жарт, што я гей. І... А так я бы сказал, я такі, что это такое? Я бы сказал, это для письменника. Пасля наступны наш спіс, як мы спісаліся далей. Я такі думаю, ну такі чалавек шчыры, Саша, можна яму што заўгодна кідаць. Я зрабіў такі фотаздымак, дзе я пасля душу
Я не ведаю, трэба гэта распавесці. Я не памятаю гэта, я выцесніў яе. І я раблю фотаздымак, ну, але бачна толькі вось адсюль дасюль, ну, нічога не бачна, акрамя гэта, і я ім пишу амаль дык-пік. На што мне Саша дасылае іншы фотаздымак і піша вось дык-пік, свой. І з гэтага часу мы сябруем. Так, у меня пытанне да Саши. Чаму не мне? З Олегом Гайдукевичем таксама сябруеш? А ён дасылаў? Так? Ён шмат з кім сябруе. Ну добра, вялікі вам усім дзякуй. І сёння, пачакайце, вось, мы, прабачце, калі ласка, як вас зовут? Алена, вы сёння выйгралі вось гэтую кнігу, і Александр зараз будзе вам свой аўтограф пакіне. А ёсць аловак у кого-нибудь? Ці асадка. Ці асадка. Дзякуй. Ну, я просто забыл слово осадок. О, дякую. Вось, яшчэ ёсць. Напиши что-нибудь, мы зараз проставим. Оленя, так, Оленя. Вось. І яшчэ другого чалавека зараз выберем. Як вас зовут? Женя, вам дякую вялікі таксама, і скажите свой блік, скажите, нам трэба гэта зрабіць, гэта правіла. Ну, номер телефона, ну, так. А як тут зрабіць увогуле? Так, зрабіў? Я не разумею. А чаму у тебе так мало грошей на этой штуке? Ну, гэта, ну... Блядь, я... Давай, може, я скину. Так. Так, Євген, ти проіграв. Так, досилаю. 50 злотих. Приходьте яшчэ на нас, мне здаецца, у наступным разе таксама приходьте. Мабыць, яшчэ у нас хто-нибудь будзе. І вялікі дзякуй Александру, вельмі мне спадабалася, і Михасю вялікі дзякуй. Так. І, ну што? Ну і што, поспехаў усім і грошай, сапраўды. Калі будуць якія-небудзь праблемы, у кагосьці не хапае грошай на што-то, ну, пішыце ўсім. Але не становіцеся пісьменнікамі. 7%, такое себе. Все, дякую вам.